Вітанні пра нас, а дакладней пра тое, да чаго рыхтуюць чалавека ў пагонах у Беларусі. Чалавека ў пагонах у сённяшняй Беларусі рыхтуюць не для жыцця. Яго рыхтуюць дзеля смерці. І гэта не мая асабістая інтэрпрэтацыя. Гэта прамая цытата прапаганды. Ігор Тур так і сказаў: «Держава рыхтует человека, каб ён помер на корысть родимы». Меня государство готовит для того, чтобы в случае необходимости я в буквальном смысле умер на благо Родины. Сам Тур, конечно, не збіраецца паміраць, але пачуйце гэта яшчэ раз. Не для жыцця, не для абароны, а для смерці рыхтуюць людзей у пагонах. І цяпер другі прыклад. Амаль у той жа дзень іншая гісторыя. Амерыканцы ратуюць двух сваіх пілотаў. Двух. Яны трацяць сотні мільёнаў даляраў, рызыкуюць і знішчаюць сваю тэхніку, рызыкуюць жыццём іншых людзей для таго, каб захаваць жыццё гэтых двух чалавек. Впервые за почти 40 дней войны в Иране был сбит американский истребитель F-15. Двум летчикам в момент падения самолета удалось катапультироваться. С этого момента за ними началась настоящая охота. Американские спецслужбы и военные начали масштабную поисково-спасательную операцию. Издание New York Times со ссылкой на свои источники рассказало, что в этой операции были задействованы сотни военных, десятки самолетов и вертолетов, а также специалисты в области кибербезопасности и разведки. Первые сутки. Бо там чалавек – гэта каштоўнасць. А цяпер паглядзіце на нас, на нашу сітуацыю. Тут нам кажуць, дзяржава рыхтуе вас, каб вы паміралі, не абаранялі, не жылі. І гэта не перспектыва будучыні, гэта перспектыва могілак. І гэта не проста словы, гэта философия. Война, вы, я и молодежь, мы будем первыми там, на линии огня, грязными, замызганными, возможно, вшивыми, неумытыми, голодными, полуголодными сидеть в этих окопах. Так было при Сталине, так было падчас ковиду, калі людям казали, что нічога нема и люди помирали. Так цяпер у России, дзе сотні тысячаў загінулі ў вайне, у якой няма абсалютна ніякай патрэбы. А цяпер гэта спрабуюць укараніць і ў Беларусі. Прапаганда Лукашэнкі хоча выхоўваць пакаленне, якое не задае пытанні, якое не думае, якое гатовае памерці дзеля рэжыма. Якое ніколі не будзе змагацца за сябе, за сваю будучыню, за сваю краіну, якое будзе проста матэрыялам. І гэта іх мэта. Зрабіць з маладых беларусаў не грамадзян, а рэсурс, не людзей, а расходнік. І гэта ўжо не пра палітыку, гэта пра жыццё і смерць. І пытанне сёння простае. Вы хочаце жыць у краіне, дзе вас не рыхтуюць да жыцця, а рыхтуюць да смерці. Так ці не? Хай на гэта пытанне адкажа кожны з вас. Думайце, гэта карысна. Думайце, гэта не баліць.